Еўрарадыё.фм. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё, прывітанне тым, хто глядзіць нас у жывым эфіры праз сацыяльныя сеткі, Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі, а таксама праз канал Еўрарадыё на YouTube. Мы ў жывым эфіры, гэта стартапніца, сумесны праект Еўрарадыё і сайта Белбіз пра дзёрзкіх беларускіх прадпрымальнікаў і смелых інвестараў. Што праўда, смелага інвестара мы з рэдактаркай Белбіз Юліяй Няхай, якая таксама ў нашай студыі. Прывітанне, Юлія. Привет. Мы гэтага смелага інвестара яшчэ чакаем. Сёння разам з намі мусіў гэты эфір праводзіць Валерый Астрынскі з сеткі Angels Band, але вось папрашу паказаць агульны план ці нават вось гэты кубачак кавы, які зараз проста замяняе Валерыя Астрынскага ў нашай студыі. Валерыя пакуль што няма, але мы спадзяемся, што ён неўзабаве завітае да нас. Таму пакуль што мы з Юліяй паразмаўляем пра тое, што 10 выпускаў стартапніцы за нашай спінай. 9 розных стартапаў было прэзентавана, і таксама быў яшчэ адзін сузаснавальнік Angels Band Кірыл Голуб у нашай студыі. Юлія, які стартап з іх твой любімы? Можам Мой нагадаць, любимый? дарэчы, Я могу. каб табе было прасцей выбіраць, я нагадаю, якія стартапы у нас былі. Тамагочы Пінкфін, фінансавы дапаможнік Ірына Глябовіч, з якой мы размаўлялі пра Legal Hackers, да, пра бизнес-девелопмент. Немножко про ее стартап, которого, кстати, сейчас очень хорошо дела. Сейчас Ирина находится в Сан-Франциско, между прочим. Ну да, я читаю ее Facebook і бачу. А што там, якія навіны? Ну, пока новин нет. Читайте на Белбиз. Ясно. Просто находится в Сан-Франциско. Но просто так белорусские распрацоўшчыкі ў Сан-Франциско не ездзяць. Спадзяёмся, Ну, што как член будуць навіны. команды. Да, шэрынг-эканоміка па-беларуску ад прыкладання Кіпл была ў нас. Быў хлопец, які стварыў 3D прынтер, беларускі школьнік, да. Два выпускі стартапніцы мы прысвяцілі медычным стартапам, медычнай тэме. Гэта быў стартап DeepD, які вызначае хваробы па здымку вачэй. Гэта быў стартап Кірыла Ад Старава, Скінабот, Скінаев ён ужо зараз называецца цяпер. Rocket Data, пра які нам распавядала Дар'я Данілова, стартап, які прыцягнуў 500 тысяч на беларускім рынку, але ад расійскага фонда, да? Ад расійскага Ну, венчурнага фонда, беларуска-расійскі. беларуска-расійскага. І мы абмяркоўвалі, добра гэта ці трэба зараз, ці папсаваная рэпутацыя ўжо ў стартапа. Далей у нас быў стартап, звязаны з крыптавалютамі Multi.io, і закрыты стартап Куол, пра які нам размаўляў Дмітрый, распавядаў Дмітрый Кайгародаў, для якога мы падабралі фотаздымак у стылі сумны Кіану Рыўз на лавачцы адзін. Што ты думаеш, які стартап падаецца табе з гэтых самым перспектыўным, які твой фаварыт? Ну, вообще мне нравятся все стартапы, поскольку я работаю в І таком. нават Кіпл. Я считаю, что надо дать шанс. Вот, то есть фаундер немножечко, я думаю, спустя время он изменит свои какие-то подходы. Шанец есть, то бок, да? Ну, всегда шанс есть. Вопрос, воспользоваться им человек или нет. Вот. Но, на мой взгляд, мне больше всего нравится, конечно, DeepDim. Вот, потому что они настолько вообще молодцы, я считаю. Они очень успешно прошли программу акселерации, у них классный продукт. Мне кажется, очень хорошие, сильные фаундеры сами именно в плане личностных качеств. Поэтому я уверена, что у этого стартапа очень хорошее будущее. И я вот не хочу рассказывать всю инсайдерскую информацию, которая у меня уже есть, но в ближайшее время будут очень интересные новости от стартапа Скинави. Ну, Скінаев, да. Скинаев, да. То бок абодва медычныя стартапы нас радуюць навінамі і ўвогуле поспехамі. Да. Вообще это здорово, вот пусть у нас будет больше медицинских стартапов. Цікава, вось Ярослав распавядаў, што Ярослав Ліхачэўскі, CEO DeepD, стартапа, які вызначае хваробу па здымку вачэй, распавядаў, што у яго стартап пачаўся з Як бы сям'і, з яго маці, здаецца, афтальмолаг, да, і яна яму пачала тлумачыць, як што ён гэта, відаць, з дзяцінства разумеў, і вось так нарадзілася гэтая ідэя. З твайго вось досведу, якая доля стартапаў нараджаецца вось такім натуральным шляхам, да, а якая нейкім штучным, да, калі людзі, якія нічога не ведаюць, напрыклад, пра медыцыну, думаюць: вот тут зараз можна», ці там пра нейрасеткі думаць: «Ого, нейрасеткі», это ж самае, ці пра крыптавалюты, да, зараз хайп на крыптавалютах, трэба падняць, паспець свае грошы на гэтым. Вось з тваёй практыкі, гэта 50 на 50, 40 на 30, і як з паспяховасцю у тых і другіх праектаў? Я бы так сказала, я немножко так размышляла на эту тему буквально на этой неделе. Появился пост известного инвестора Николай Давыдов, фонд Гагарин Capital, он написал о том, что, ну вот, многие считают, что так просто сделать тот же медицинский стартап, да, то есть есть нейросеть уже, понятно, ну, есть интересные какие-то кейсы, да, то есть можно взять датасет на гитхабе и прочее. И потом на следующий день я опубликовала интервью с Леной Бенецкой, это стартап Lang Passport, вернее, стартап называется Healthy Network, а проект называется Lang Passport. Это стартап, который тоже использует технологию вот machine learning. Они научились детектировать, я сейчас объясню понятнее. В общем, они научились распознавать по записи хрипы и определять разные степени, ну, короче, вот. То бок гэта связано с лёгкім, Да, это. с захворваннямі, типа бронхит, Ну, да. пневмония и все такое. Да. Они сейчас специализируются на хронической обструктивной болезни легких, ХОБЛ. Вот. И то есть тоже очевидно, что проблема есть, они нашли решение, вот как, что можно с ней делать, да. Ну а что дальше? Стартап, который, он должен зарабатывать деньги, да, он должен как-то развиваться и прочее. То есть этого совершенно недостаточно, даже если ты нащупал проблему, и эта проблема не высосана из пальца. Да? Ну, То есть тут, вот она відаць, мусяць падключацца маркетолагі, Нет, мусяць тут не должны ну, конечно, бизнес-аналитики. Маркетологи, бизнес-аналитики, но это необходимо все развивать, да. Необходимо проводить там сложнейшие исследования, необходимо продумывать, как выходить на рынок, да. А в случае с медицинскими стартапами необходимо получать сертификацию, то есть софт как медицинская, как эта формулировка была? В общем, Ну, зразумела, што нельга как выпускаць предмет медицинского назначения, софт. Вот можешь представить? Да, и Ну, правильно, это связано со здоровьем Ну, людей, понятно, и что это можно связано. нашкодзіць вельмі лёгка. И это большая очень работа, и То бок у медычных стартапаў таксама вельмі складаны шлях да поспеху. Ну, конечно. Ну, У всех стартапов путь к успеху, он непростой. Есть в нашей стране классная история успеха, когда вот exit случился через, там, у кого-то через 4-5 месяцев, да, MSQRD, а у кого-то спустя несколько лет работы, Friendly Data, да, но это скорее исключение счастливое, нежели правило. А можна ўвогуле ацаніць колькасць экзітаў, якія зараз ўжо здарыліся ў Беларусі? Ну, патлумачу, што экзіт — гэта калі стартап даходзіць да кропкі продажу за вялікія грошы, калі яго тэхналогія прызнаецца нейкім вялікім вельмі інвестарам ці карпарацыяй вартай таго, каб яе купіць цалкам, і звычайна гаворка ідзе пра мільёны долараў. Он выходит из стартапа. Да, і фаундеры, да, тыя, хто над ім працавалі, і першыя інвестары, я так разумею, хутчэй за ўсё, таксама выходзяць з стартапа, і кожны з іх атрымлівае прыбытак прапарцыйна унёску Ну, там на сложная нейкім першым математика этапе. очень, да. То есть вот Валерий, если он до нас дойдет, то он объяснит. Было б круто. Именно. Ну, я надеюсь, не теряю надежды. Да, в суть вопроса. Колькі было ў Беларусі вось такіх паспяховых экзітаў? Ці можна назваць канкрэтную колькасць ці парадак: 10, 100? О, Павел. Ну, ладно, 5, 7. Слушай, ну было бы круто, если бы через 10 лет вот мы сказали, что в Беларуси уже было 100 экзитов, да? Это круто, потому что. Праз 10 гадоў ад вось моманту нашай з вами размовы ці Ну, я бы сказала, с момента вообще появления белорусской венчурной экосистемы. Вот как давно ты сам вообще начал размышлять вот о Ужываць слова «стартап»? Ну, не Или ведаю, венчурные инвестиции. Гадоў 5 таму. Ну, слова «венчурныя інвестыцыі» я ўвогуле вельмі не часто ужываю. Вот, ну ладно, окей. Ну, как давно вообще в Беларуси стали вот спокойно говорить о венчурном инвестировании? То есть уже стало понятно, что это есть вот что-то такое, да, и кто-то этим занимается здесь на постоянной основе. Я вельмі доўга чуў ад юрыстаў, што ў Беларусі недасканалае заканадаўства для венчурных інвестыцый, і мне здаецца, што год-два літаральна, совершенно верно. Ну вось менавіта гэтыя словы пачаліся і клімат для венчурных інвестыцый пачаў стварацца. Добра, то бок яшчэ гадоў 5, 7, 8 ёсць для 100 выходаў. Ну, а зараз было гэта бы 10. Круто, если 5-8 лет, никто не знает, как дело пойдет, так сказать. Но надо понимать, что в США это тоже развивалось на протяжении десятилетий. Да, строилась сама экосистема. Готовность государства к тому, что вот есть какие-то люди, которые вкладывают свои деньги, да, и если что-то потом пошло не так, их никто не садит за это, да. То есть это все такой долгий путь. Это готовность и государства, и законодательства, и социума к тому, чтобы все это работало, да, чтобы был поток стартапов и прочее, чтобы были какие-то коллаборации с университетами, потому что университет — это одна из точек роста, да. Вот, это все не происходит быстро. И белорусская венчурная экосистема, она такая, она как вот младенец почти, она вот уже научилась ходить, да, но эти шаги, они, это, может быть, это очень быстрый бег, потому что ребенку так легче, да, либо это очень что-то аккуратное и осторожное. Мы все учимся, это все вот только начинается. Но Карацей. Тем не менее, да, экзиты есть очень классные истории успеха, и они показательны, потому что в России, например, их нету. Паспяховых экзітаў у Международным, межах международным компаниям причем. У нас внешние Международным, так. экзиты, потому что в России они в основном все внутренние. Это либо Яндекс, либо Mail.ru, да. А у нас MSQRD, это, по-моему, 2015 год, его купил Facebook. Facebook, да. Да. Потом в прошлом году компанию WannaBuy, это Google, да. У нас что iMatter. Там? iMatter, да. Вот. Friendly Data — это компания ServiceNow, одна из самых успешных и технологичных компаний США. Да? То есть это очень круто. И сейчас вот тоже у нас есть время еще немножко? Нам трэба перарывацца на музычную паузу і Мгм. Кароткі выпуск навінаў. Пасля стартапніца ва ўрэзаным рэжыме, пакуль што, мне здаецца, Валерый яшчэ не з намі, працягнецца. Я яшчэ хочу сказаць, што ўсё ж такі выхад, продаж стартапа Maps.me кампаніі Mail.ru я ўсё ж такі таксама лічу паспяховым выхадам, нягледзячы на тое, што гэта расійская кампанія. Вось мы пералічылі, я думаю, яшчэ можна назваць некалькі назваў стартапаў, а наступную частку эфіра мы пачнем з таго, колькі ў Беларусі ўвогуле стартапаў. Вось мы пералічылі паспяховыя, а пасля параўнаем іх з агульнай лічбай. Праз некалькі хвілінаў стартапніца працягнецца. Павел Свярдлоў у студыі, Юлія Няхай, рэдактарка Белбіз, дапамагае мне весці гэты эфір. Не пераключайцеся. Яны нябачныя і толькі на секунду затрымаюцца, каб нам міргнуць і згаснуць назаўжды. І мы ўдзячныя, бо ў той секундзе ўсё жыццё і смерць, усё, ва што не верыш ты. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Беларусбанк аднаўляе крэдытаванне жылля пад 16% ад 1 лютага. Працэнтная стаўка па такіх крэдытах складае стаўку рэфінансавання Нацыянальнага банка, павялічаную на 6 працэнтных пунктаў. Больш падрабязную інфармацыю пра адкрытую крэдытавую лінію можаце атрымаць на сайце Беларусбанка альбо ў кантакт-цэнтры 147. Беларусь сапраўды зняла абмежаванне на колькасць амерыканскіх дыпламатаў, але графіка вяртання яшчэ няма. Пра гэта заявіў Алег Краўчанка, намеснік міністра замежных справаў. Дзяржава спыніла расследаванне справаў зніклых больш за 19 гадоў таму апанента ўлады Юрыя Захаранкі, Віктара Ганчара і Анатоля Красоўскага. Паведамленне пра гэта атрымалі сваякі зніклых палітыкаў Ірына Красоўская, Зінаіда Ганчар і давераная асоба сям'і Захаранкі Алег Волчак. Сваякі зніклых маюць намер абскардзіць гэтае рашэнне. Сёння ў Мінскім гарадскім судзе з апошнім словам па справе медыкаў выступілі экс-намеснік міністра аховы здароўя Ігар Ласіцкі і былы галоўны лекар 12-й гарадской стаматалогіі Мінска Уладзімір Краўчонак. Віну яны прызналі і папрасілі суд не секчы ім галовы. Пракурор Юрый Шаршнёў нагадаў, што просіць для Краўчонка 5 гадоў з канфіскацыяй маёмасці, а для Ласіцкага 6 без канфіскацыі. Да 6 градусаў марозу чакаецца сёння ўначы, да 3 градусаў цяпла чакаецца заўтра ў дзень. Паведамляе Белгідраметэацэнтр. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Гэта «Стартапніца», сумесны праект нашай станцыі і сайта bel.biz, прадзёрскіх беларускіх прадпрымальнікаў і даверлівых інвестараў, которые укладаюць у іх свае грошы. Нагадаю, што мусіў у нас сёння быць якраз, ну, не хочу сказать, тут я их неяк так представил, один из инвесторов, сузаснавальнік сетки бизнес-анёлаў Angels Band Валерый Астрынскі. Заснавальнік, не сузаснавальнік. Не сузаснавальнік, а заснавальнік. Да. Просто заснавальнік. Але гэта справы асабліва не змяняе. На жаль, Валер адсутнічае і існуе ў нашай студыі следам як кубачак кавы, які мы для яго прыгатавалі. Мы разам з Юліяй Нехай, рэдактаркай Белбіз, праводзім зараз гэтую стартапніцу і спадзяемся, што ён усё-такі прыйдзе. За перапынак ён усё-такі не прыйшоў. А мы абяцалі пачаць гэты эфір з агульнай колькасці стартапаў. І так, 10 паспяховых стартапаў, умоўна кажучы, можна налічыць, стартапаў, якія зрабілі выхады за мяжу Беларусі. Колькі ўсяго стартапаў у Беларусі? Ці можна адказаць на гэтае пытанне? В 2017 году мы, группа компаний Белбиз, в рамках программы USAID iDventure, направленная на развитие венчурного финансирования в Беларуси, да, программы. Мы проводили большое исследование стартапов, то есть совместно с партнерами опрашивали их. По нашим вообще оценкам, в Беларуси работает около 1000 стартапов. Вот. Но участие в опросе приняло всего лишь 214 человек, но, по крайней мере, им есть что сказать. То бок было названо прыкладна 1000 стартапаў розных. Да. Калі 10 паспяховых, гэта значыць 1% прыкладна паспяховых стартапаў. Может быть. Ну, среди них, по-моему, 2%. Давно смотрела это исследование, но вот среди участников исследования около 2% имеют, по-моему, доход около 1,6 миллиона долларов. Угу. Угу. Удзельнікі, вот. Менавіта. Да, участники. Добра. Але, ну, да. А что это показывает нам? То бок, ну, показывает, что люди, есть, наверное, некоторые очень даже успешные. И зарабілі. Да. Гэта класна, але ўсё ж такі раней казалі, што адзін з 10 стартапаў, які інвестуе бізнес-анёл, ён выстрэльвае. Трэба разлічваць на гэта. А тут у нас атрымліваецца пакуль што 1 са 100. Это не вельмі суцяшальная статыстыка. Ну, мы ведь в предыдущей части говорили, что белорусская венчурная экосистема, она такая младенческая еще. Маладая. Акрамя да. таго, магчыма, ўсё ж такі нейкія з гэтых тысячы яшчэ знаходзяцца на шляху да поспеху. Безусловно. Вельмі цікавую ты, Юлія, рэч сказала ў папярэдняй частцы пра тое, што універсітэт гэта такая, не ведаю, калыска Кадраў, стартапаў, ідэяў, якая мусіць быць у звязку з усёй астатняй экасістэмай. Я вось прачытаў у правілах жыцця Валерыя Астрынскага, як ён пачынаў. Да, і гэта было тады, калі ён быў студэнтам, ён паехаў вучыцца ў Маладзечна. Яму вельмі хацелася зарабляць, ён напісаў такую фразу, сказаў, што не было, калі ён прадаваў кватэру сваю, каб заснаваць бізнес, укласціся ў бізнес, абсалютна не было нейкай боязі. Ну, то бок ён не баяўся, была вера у тое, што трэба зараз зарабляць, трэба поспех і гэтак далее. Я думаю, што ў студэнтаў якраз хутчэй за ўсё гэта інстынкт самазахавання яшчэ не развіты, і яны сапраўды могуць рызыкнуць тым, што яны маюць, дзеля таго, каб пабудаваць паспяховы бізнес. Але я хацеў цябе запытацца, якія пагрозы ёсць на шляху у вось беларускага стартапера, у пачынаючага прадпрымальніка ў сферы высокіх тэхналогій, у чалавека, які хоча тут зарабляць вось менавіта вытворчасцю софта, та знайшоў ідэю, да, вось і з якімі перашкодамі ён мусіць быць гатовы сутыкнуцца на гэтым шляху? Я хотела бы сделать прежде всего небольшую ремарку по поводу вот твоего комментария, да, вот по поводу того, что Валерий рискнул и прочее. Вообще, мне кажется, что студенты обязательно должны дерзать, потому что у них элементарно нет семьи, детей. Ну, то есть бацькі, да, ну, есть родители, но уже они не должны думать о том, вот как прокормить свою семью. То есть это один такой вот очень важный фактор, который ограничивает. Своим. Конечно. Да, то есть поэтому стоит рисковать и пробовать и прочее. И я вот есть примеры. Я делала интервью со студентом Павел Литвинко. Он, по-моему, ну, ему немного за 20, да, по-моему, он уже закончил БГУИР, но суть в том, что он сделал три проекта, еще будучи студентом и обучаясь на очень сложной специальности в КСИС. Это одна из самых сложных специальностей в БГУИРе. Вот, то есть вот он пример. Они, компьютерные сетки и системы, нечто такое. Ну, там что-то такое, да. Вот. Отличный пример. Проекты, они не взлетели, и это повышает его шансы как фаундера сделать, ну, если не unicorn, да, то очень успешный какой-то проект, вот, если брать такую статистику международную. Вот. А что касается рисков, мне кажется, ну, основной риск — это нехватка знаний, поскольку инвестиции — это вот благодаря бизнес-ангелам, да, уже проще этот вопрос решить. А вот нехватка знаний, она, безусловно, актуальна. Пра якія веды мы зараз кажам? Гэта юрыдычныя веды ці веды Очень такая общая айтишные, скажем так, матэматыка? Да. Якую, дарэчы, сёння, зраблю лірычнае адступленне, Александр Лукашенко, я краем вуха чуў, праходзячы праз ньюсрум, што ён сказаў, што матэматыка — это вельмі складана, вельмі складана, і трэба яе вывучаць, ну, у ВНУ, карацей, там далей, а в школах можа і не трэба вывучаць матэматыку, таму што складана. Вот. Ну, я оставлю это без комментариев. Возможно, причины подобных мыслей. Да? Отсутствие вообще, все говорят, вот иностранные инвесторы, иностранные какие-то менторы, которые к нам приезжают в Магуру, все обращают внимание на то, что в Беларуси отличные технические скиллы, но наши люди не умеют продавать, да, и плохо вообще вот с бизнес-моделями. Вельмі цікава, але якраз прадаваць у школе не вучаць. Ну, і не вучаць на факультэтах, мне здаецца, якія звязаныя з праграмаваннем, і не вучаць на факультэтах, звязаных з медыцынай, да, дзе, ну, адкуль могуць тэарэтычна паўстаць, бярэм такую сферу, як медыцына, папулярную. То бок чалавек мусіць сам аднекуль гэта нахапацца. Ну, это склад ума, характером. Либо есть, либо нет. Немагчыма навучыцца прадаваць так вот. Ці ты у дзяцінстве прадаў аднакласнікам, як Том Сойер, права фарбаваць сцяну, Ну, да? Того, да. Ці ты не створаны для гэтага. Тут мы падыходзім да пытання, каго сярод стартапераў больш. Вось ізноў жа, ну, я думаю, што, на жаль, відаць, мы ўжо Валерыя хутчэй за ўсё не дачакаемся ў эфіры, у нас засталося 5 хвілінаў. Вось я Хацеў бы паабяцаць нашым слухачам і чытачам, што пытанні, якія мы да яго падрыхтавалі, мы да яго зможам данесці, ён нам зможа на іх адказаць, магчыма, не ў межах стартапніцы, а проста ў межах асобнага нейкага інтэрв'ю. Ну, але паколькі так атрымалася з эфірам, то паабяцаць гэта не магу. Вось, але спадзяюся, што ў нас гэта атрымаецца. Я б з задавальненнем запытаўся ў яго, так хто ж гэта беларускі стартапер? Гэта праграміст ці ўсё ж такі гэта чалавек з профільнай адукацыяй, які наадварот звяртаецца да праграмістаў, да, ці гэта прадажнік, які можа наладзіць гэты сувязь, ці это ўвогуле студэнтка факультэт інстытута замежных моваў, да, у якой добрая англійская мова, якая можа наладзіць кантакты стартапа з замежам, да? Ну, але даводзіцца пытацца ў цябе, Юлія. Да, ну, в общем-то, стартаперы и фаундеры, они все могут быть разные. Самое главное — это что? Самое главное — это найти проблему. Вот если вы видите, что есть какая-то проблема, возможно, она волнует персонально вас, и вы не знаете, вот, что делать с этой проблемой. Вы видите, что вы могли бы сделать проект, но вы не знаете, куда пойти. Вот я хочу сказать, куда идти и где вас научат. Неважно, кто ты, иди. Абсолютно не важно, конечно. Надо идти к нам в стартап Хаб Имагуру, поскольку мы проводим хакатон. Да, немножко хвилинка рекламы. Мы проводим хакатон. Вы можете запичить свою идею, просто ее рассказать. И вы можете собрать команду, в которую будет входить айтишник, в которую будет ходить маркетолог, в которую может ходить копирайтер. И вот вуаля, у вас уже есть команда, и вы можете делать какой-то проект. Это один проста патрапіць туды? Абсолютно легко. Абсолютно легко. За раскладом там? Заходите на сайт Imaguru by, в раздел «Ивенты», видите расписание хакатонов. В этом году мы их планируем провести около 10, то есть практически каждый месяц. Можно ознакомиться с расписанием, подготовиться и прийти и питчить. Так, гэта першы. Да. А яшчэ? Еще приходить на митапы и активно на них знакомиться. Это тоже очень хороший способ. Гэта таксама да вас ці? Ну, конечно, к нам лучше приходите. Ясна. Не, ну, хацеў бы я зараз запытацца, каб не было манаполіі такой, ці адбываюцца дзе-небудзь яшчэ хакатоны, мітапы, то бок можна шукаць? Ну, по хакатонам, скажем так, первенство за Имагуру, за 5 лет работы мы провели 52 хакатона. Вот. Это факт. Таксама, в принципе, раз на месяц, амаль раз Практически, на месяц. Да. Это очень, ну, высокий показатель. Вот. Кроме того, хакатоны периодически проводит фонд «Хаксус». Они специализируются на проектах, которые работают с искусственным интеллектом. Вот. Но здесь, мне кажется, просто вот выпускница лингвистического, ей будет непросто там как-то представить свой проект. Но нет ничего невозможного. Калі стартап будзе выходзіць на міжнародныя пляцоўкі, калі будзе актывізавацца камунікацыя з замежнымі інвестарамі. Да. Кроме того, есть такая площадка Space, там проходят митапы, то есть у нас проходят митапы, полезные для стартапов и в целом для комьюнити. Они также проходят на площадке Space, и там можно получить и новые знания, и завести полезные знакомства. Ва ўнутраным чаце Еўрарадыё нам прапануюць скласць слоўнік для того, каб нас разумець. Не ведаю, якія словы: стартапы, хакатоны, что тут, мітапы, да, насцярожыла, але мяне гэта наштурхнула на думку, што зараз уже ёсць дзве абсалютна розныя Беларусі. У адной, у стартап-хабе Імагуру, праходзіць 10 хакатонаў за год, а вот пітчыць, мне пишуць, пітчыць, незразумела. А у іншай, у райцэнтры Петрыкаве, кожную пятніцу праходзіць дзень цвярозасці, кожную апошнюю пятніцу месяца, да, то бок 12 дзён, 10 хакатонаў супраць 12 дзён цвярозасці, да, і гэта абсалютна розныя ўзроўні мерапрыемства, хаця па колькасці вось прыкладна ім даводзіцца рабіць гэта, а ў іншай Беларусі даводзіцца рабіць гэта. Калі не зразумела слова «пітчыць», давай патлумачым. Питчить — это представлять свой проект. Колькі часу, вось по твайму досведу, ізноў жа, колькі людзі гатовяцца? Гэта малады чалавек, ён мусіць выйсці да публікі і Як стендап, толькі пітч, да? Да. Ну, не стендап больше. В принципе, да, в какой-то степени это можно сравнить со стендапом, в том смысле, что фаундер должен себя продать, то есть он должен заразить своим проектом, чтобы во время хакатона, например, ты собрал команду, либо если ты питчишь перед инвестором, чтобы он захотел в тебя инвестировать. Вот. То есть это действительно нужно быть талантливым человеком. Вот, и нужно над этим готовиться, но при этом, если вы не умеете питчить, вы можете пригласить человека, который умеет хорошо говорить. Прафесійнага питчера. Да, и более того, мне Есть на днях такие на рынку? На рынке, я думаю, таких нет, хотя на самом деле, мне кажется, в скором времени это будет вот вполне себе такая профессия, потому что вот буквально на этой неделе мне написал один предприниматель, он работал в издательском бизнесе, и его газета, она была очень-очень популярна в 90-е годы. Вот когда я в школу ходила, она лежала, вот, мне кажется, в каждой первой или второй квартире. И он написал, типа: «Здравствуйте, у меня есть классная идея, я хотел бы найти человека, который может ее представить вот по канонам стартаперства». Я вообще очень порадовалась, потому что этот человек, ему под 60 лет. И он вот Я зараз, ну, перабіраю людей. Да, я прошу прощения, может, ему и не 60 лет, я не под 60, но это не столь важно. Не будем канцэнтравацца на менавіта гэтым выпадку. Вось беларускія стартаперы, яны ў якім узросце зараз? Ці шмат людзей, якім так, як мне 35 гадоў, напрыклад? Ці гэта ўсё ж такі маладыя людзі, якія, як мы казалі, маюць прастору для таго, каб быць дзёрзкімі, каб рызыкаваць? Я думаю, это диапазон от лет 26 и до лет 42. Ну, бок мяне есть шанс. Да, ну, шансы всегда, мы говорили уже об этом. Да. Это, ну, когда был Кирилл Голуб, я не помню, говорили ли мы об этом, но вот медианный портрет белорусского бизнес-ангела – это 38 лет. Бизнес-ангел – это той, кто укладае грошы, инвестор. Да. Его вот медианный портрет – это 38 лет. А что касается стартапов, то здесь такой более широкий диапазон. У прынцыпе, вось і скончыўся наш эфір, вось і скончаная чарговая, ўжо 11-я па ліку стартапніца. Хочу сказаць, хочу спадзявацца, што Валерыю Астрынскаму, калі ён яго паглядзіць, ён спадабаецца. Я тоже хочу спадзявацца, што на гэтым наша з ім узаемадзеянне не скончыцца. Сябры, крыху мы былі сёння у форс-мажорных абставінах, але змаглі адказаць на пытанне адно аднаго. У асноўным Юлія адказвала на мае пытанні як чалавек дасведчаны, як чалавек, які мае кожны дзень справу са стартапамі, з бізнесоўцамі, з бізнес-ангеламі. Вось я таксама тое сёе распавёў. Спадзяюся, што і для вас гэтая размова не была бескарыснай і што-небудзь вы з яе вынесеце. Спадзяюся, што больш форс-мажораў у нас у стартапніцы не будзе і мы зможам радаваць вас не толькі сваёй прысутнасцю ў студыі Еўрарадыё, але і цікавымі гасцямі. Абавязкова. А зараз нам ужо час развітвацца. Юлія, дзякую, што прыйшла. Юлія Няхай, рэдактарка Белбіз, у нашай студыі была, і Павел Свярдлоў таксама працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё. Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё.